Літаратура 20-х гадоў 20-го стагоддзя была сапраўдным драйверам руху новага мастацтва. У жорсткіх літаратурных дыскусіях, плакатных вершах, публіцыстычных выступах паэтычная моладзь дэкларавала і аргументавала мадэрныя прынцыпы пабудовы іншага погляду на рэчаіснасць. Адначасова ў радках вершаў і паэм, на старонках апавяданняў і аповесцяў ішоў напружаны пошук новых словаў, тэм, спосабаў выказвання, адпаведных эпосе. У сваіх вонкавых межах гэты пошук ішоў у трох асноўных кірунках: збліжэнне з еўрапейскай літаратурай, пераасэнсаванне месца і ролі рускай класічнай літаратуры, творчае спаборніцтва з украінскім мастацтвам. Безумоўна, гэты пошук быў няпростым. Спачатку праз некрытычнае перайманне, потым праз пераасэнсаванне і, нарэшце, праз прафесійны пераклад і асэнсаванне сваёй іншасці, непадобнасці на суседзяў, выпрацоўка ўласнай мовы, уласнай сістэмы жанраў і мастацкіх сродкаў. Знутры маладая літаратура таксама змагалася з аўтарытэтам класікаў, з ціскам ідэалогіі, з уласнымі светапогляднымі хібамі і патрыярхальнымі маральнымі устаноўкамі. На скрыжаванні гэтага напружанага роздуму пра новыя прызмы спасціжэння рэальнасці з'яўляліся сапраўды нечаканыя глыбокія творы, у якіх асэнсоўвалася гісторыя і будучыня Беларусі. Надзвычайную ролю ў фармаванні і арганізацыі літаратурнага працэса адыграла аб'яднанне «Маладняк», якое абагуліла першапачатковы пошук, распаўсюдзіла сталічныя магчымасці на ўсе гарады і мястэчкі рэспублікі, наладзіла літаратурную адукацыю, арганізавала кнігадрук для пачаткоўцаў. Вяршыняй мастацкіх пошукаў у літаратуры стала аб'яднанне ўзвышша, якое дэкларавала вернасць не ідэалагічнаму, а эстэтычнаму мастацкаму ідэалу. 20-е гады далі беларускай літаратуры філасофскую прозу Максіма Гарэцкага, мастацкі экшн Міхася Зарэцкага, псіхалагічны раман Кузьмы Чорнага, эксперыментальную паэзію Уладзіміра Дубоўкі, гарадскую лірыку Алеся Дудара, задзірыстыя звонкія радкі Зінаіды Бандарынай, культуралагічна насычаную творчасць Юлія Таўбіна. Сярод жанравых набыткаў першы ў беларускай літаратуры фантастычны раман «Вызваленне сіл» Змітрака Астапенкі, першыя прыгодніцкія раманы і п'есы Рыгора Кобіца і Эдуарда Самуйлёнка, першыя раманы для дзяцей і падлеткаў Янкі Маўра. Сярод мастацкіх кірункаў, якія засвойваліся беларускай літаратурай у 20-е гады, экспрэсіянізм, сімвалізм, імпрэсіянізм, футурызм, імажынізм, канструктывізм, прычым кожны з кірункаў атрымаў сваю асаблівую, менавіта беларускую афарбоўку. Менавіта ў 20-е гады набывае новае дыханне любоў да творчасці Максіма Богдановича. У Інбелкульце апрацоўваецца ягоны архіў, пачынаецца праца над зборам твораў. Увогуле, праз папулярызатарскую работу маладых літаратараў творчасць класікаў Купалы, Коласа, Бядулі замацоўваецца ў якасці агульна прызнанага падмурка будучай літаратуры. Бурнае развіццё літаратуры спрыяе такому ж імпэтнаму развіццю кніжнага рынка, кніжнай ілюстрацыі, тэатра і кіно. Над вокладкамі зборнікаў працуюць самыя вядомыя беларускія мастакі. Іншы раз да супрацы запрашаюць мастакоў Масквы і Ленінграда.
вокладкі вершаваных зборнікаў Дубоўкі, Дудара, Броўкі, Александровіча, серыйнае афармленне маладнякоўскай кніжніцы сумяшчаюць як традыцыйныя беларускія матывы, так і востра сучасныя тэндэнцыі кніжнай графікі. Вялікі ўклад у літаратуру уносяць і дышамоўныя пісьменнікі, найперш Мойша Кульбак. У спрыяльных умовах беларускіх 20-х на ідыш выходзіць тоўсты часопіс «Штерн», газета «Дер Юнгер Арбейтер», працуюць школы, шырыцца кнігадрук. У своеасаблівым рэчышчы развіваецца беларуская літаратура ў заходняй Беларусі, што згодна з рысскім падзелам уваходзіла ў склад Польшчы. Гэта найперш публіцыстычная, вострасацыяльная паэзія, але і глыбокая лірыка Сяргея Новік-Пеюна, Галія Шалеўчыка, Ганны Новік, Максіма Танка, Валянціна Таўлая. Ідэя свабоднай, вольнай бацькаўшчыны яднае гэтыя дзве галіны беларускай літаратуры, усходнюю і заходнюю. Па трапным выразе Міхася Чарота «Пакуль вы ёсць там, і нам лягчэй тут». У абедзвюх Беларусей былі падобныя праблемы: уплыў чужой культуры і ўціск чужой улады. Між тым, вірлівы і няспынны літаратурны працэс маладой БССР, нягледзячы на ўмацаванне ідэалагічнага прэса, даў нечуваны плён. За 8 гадоў, з 1921 да 1929, у якія літаратура магла развівацца адносна свабодна, яна прайшла велізарны шлях ад адзінкавых беларускіх зборнікаў 1910-х гадоў да кніжнай індустрыі з вельмі багатай і разнастайнай прапановай для свайго чытача. У 1930 годзе ў выніку сфабрыкаванага працэса супраць Саюза вызвалення Беларусі былі высланы ў Сібір больш за 100 культурных дзеячоў, сярод якіх большасць складу ўзвышша. А 29 кастрычніка 1937 года былі расстраляныя 108 культурнікаў, сярод якіх большасць заснавальнікаў і актыўных удзельнікаў маладняка. Літаратурны працэс спыніўся фактычна на дзясяткі гадоў.